Славная Беларуси, дорогие соотечественники, как добро, что мы можем вольно собраться и вольно отзначать славные даты нашей славной истории. История нашей державы 1000 годов. До 15 століття наши предки боронили нашу дорогую батьківщину от ворогов, от ворожей навали с запада и всходу. С западу на нас нападали немецкие крыжаки. В 1410 году наши предки у битве под Грунвальдом спынили крыжацкую навалу. И эта битва была историчной. Але потім, на протягу усей остатньої решти історії, наші предки змагалися з навалою з усходу. Это наши предки спынили татаро-монгольскую орду. Это тут, у наших лесах, перед нашими замками захлынулося чингисхановское и батыевское нашествие. Это белорусы вырятовали Заходнюю Европу. Шмат датаў, шмат бітваў адбылося на працягу нашай гісторыі. Калі палічыць яе, то амаль 300 гадоў перманентнай вайны з Масковіяй. Страшныя былі войны. 17 стагоддзя. Тады наша Беларусь згубіла 51% насельніцтва. Тады наша Беларусь перамагла, але гэта была вельмі цяжкая перамога. Шмат датаў у нашай гісторыі. Ёсць і такія даты, якія святкуюць нашыя суседзі. 5 верасня яны святкавалі ў Маскве выгнанне беларусаў і палякаў з Масквы. Што ж, гісторыя ёсць гісторыя. І калі б тады палякі і беларусы не былі выгнаны з Масквы, невядома як абярнулася б гісторыя. Можа, не было б ні КПСС, ні СССР. Так что яны ведаюць, за што радуюцца. Але ведаем і мы. Але ведаем і мы. Таму што, можа быць, калі б не было тых бітваў, калі б не было б тых слаўных перамог, калі б нашыя продкі і нашыя ваяры не адстаялі б нашу бацькаўшчыну, нашу незалежнасць, калі б яны не ішлі пад шыхты паўстанцаў, калі б яны не паміралі за нашу будучыню, то, можа быць, у нас гэтай будучыні і не было б. Можа быць, мы не сабраліся б сёння на плошчы, але мы сабраліся і заўсёды павінны памятаць тых, хто на працягу 1000 год загінуў за нашу свабоду. Але мы сабраліся не толькі таму, каб ушанаваць памяць тых, хто змагаўся за волю. Мы сабраліся яшчэ і таму, што надышоў час стварэння нацыянальнага беларускага войска. Памятаеце, колькі раз гаварылася, што Беларусі патрэбна сваё войска, і як номенклатура паўставала супраць, і потым прыйшлося ствараць гэтае войска. Але што гэта за войска? Это былая савецкая армія, якая ператворана номенклатуршчыкамі ў арганізацыі генералаў, якія займаюцца раскраданнем маёмасці, якія займаюцца карупцыяй, якія набіваюць кішэні і расцягваюць дзяржаўнае багацце. Вы ведаеце гэта з газетаў, інфармацыі. Гэтыя людзі не хочуць прымаць прысягу. Што гэта за армія, калі яна не прымае прысягу народу, які яе корміць, якому яна павінна служыць? Што гэта за афіцеры? Што гэта за генералы, якія выганяюць з войска беларускіх афіцераў толькі таму, што яны беларусы? Хіба можа быць такое беларускае войска? Хіба можа быць такая армія? Хіба яна будзе абараняць нашыя інтарэсы? Гэтыя афіцеры, гэтыя генералы згадзіліся пайсці на дзяржаўны бюджэт, але яны не хочуць вывучаць беларускую мову. Яна не патрэбна ім у войску. Яны плююць нам у твар. Хіба можа быць такое войска, якое плюе нам у твар? Тыя, хто не хочуць прымаць прысягу, тым не трэба і служыць у беларускім войску. Армія, якая не прыняла прысягу, можа не выконваць загады Верховного Совета. Яна можа не падпарадкоўвацца ўраду. Але трэба памятаць, што нашыя салдаты
якія цяпер прыйшлі ў беларускае войска, прынялі прысягу на вернасць Беларусі. Яны таксама могуць не выконваць загады гэтых афіцэраў, таму што яны, салдаты, прынялі прысягу народу Беларусі, а афіцэры не. І не могуць афіцэры чужого войска распараджацца салдатамі, якія прынялі прысягу народу. І калі яны будуць іх прымушаць, салдаты могуць ствараць салдацкія камітэты. Канчаецца час, калі будуць нам пляваць у твар. Гавораць, што беларусы добры, спакойны народ, талерантны. Это гавораць тыя, які любяць сесці на шыю гэтаму народу і паганяць яго гадюкамі. Канчаецца гэты час. Народ ужо падымаецца з каленяў. Народ устаў. Народ бачыць сваю будучыню, сваю перспектыву і сведчанне гэтаму, што сабраліся тут мы, вайскоўцы запасу, сабраліся вайскоўцы, члены таварыства беларускага згуртавання вайскоўцаў. І мы тут сабраліся, каб прынесці прысягу ад сэрца, ад свайго сэрца прынесці прысягу нашай дарагой зямлі, нашаму дарагому народу, які мы будзем абараняць.